Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю! Мы прадстаўнікі Жлобінскага раёну. Сярод нас ёсць настаўнікі і ўрачы. Мы прыехалі здымацца на тэлевіктарыну «Веды ў Кубе». Сярод нас Тацяна, Святлана, Віталь і Діана. Капітан каманды Раіса. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску глаза, па-беларуску. Ці верыце вы, што нескланяльны назоўнік какаду ніякага роду? Колькі складоў у слове яблыня? У якім стагоддзі ўтварылася Вялікае княства літоўскае? Як называецца восеньскае традыцыйнае беларускае свята, калі ушаноўваюць памерлых продкаў? Сямідзесятыя ці 90-е, у які перыяд 20-го стагоддзя беларускую валюту ласкава называлі зайчыкі? У якім раённым цэнтры Гомельскай вобласці ёсць Красная плошча? У народзе кажуць, як віламі па вадзе. Згадайце імя паэта Панчанкі. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. За ёй ідзе чацвер. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў, у залежнасці ад рэйтынгу, выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Віталь. Я набраў найбольшую колькасць балаў. Я выбіраю катэгорыю гісторыя. Гуляць буду першым. Мяне завуць Діяна. Я выбіраю катэгорыю культура. Гуляць буду другой. Мяне завуць Святлана. Мне засталася катэгорыя мова. Ну і гуляць буду трэцяй. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Віталь, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Віталь, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вітаю вас. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Гэта значыць, што вы маеце дачыненне да гэтай навукі? Па адукацыі я настаўнік гісторыі. Працую я у Жлобінскім дзяржаўным каледжы сферы абслугоўвання. Там мы рыхтуем будучых гандляроў, пекараў-кандытараў, электраманцёраў. І швей, здаецца, і швей яшчэ. І парыкмахераў. І парыкмахераў, зразумела. Прафесіі, якія вучні атрымоўваюць
У У гэтай навучальнай установе. Да, у нашай навучальнай установе. Скажыце, калі ласка, а вы гісторыю выкладаеце? Не, зараз я працую кіраўніком па ваенна-патрыятычнаму выхаванню. І гісторыю зараз не выкладаю. Але у вашай практыцы гэта было. Да, конечно, я працаваў таксама і настаўнікам гісторыі. Віталь, 6 пытанняў для вас, спецыяльна для вас. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Свой герб у 1792 годзе гэты горад атрымаў ад караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. А пра які горад гаворка? Гэта Барысаў, Брэст ці Бабруйск? Ваше меркаванне. Так, герб города Бреста. Это не похоже. Так, у Бресте я служил у войску, был шеврон у нас с гербом. Это не то, если не поменялся этот герб с 1792 года. Остается у нас Борисов и Бобруйск. Коли я правильно разважаю. Ось нечто, мне кажется, что это не Бобруйск. Тому застаецца Барысаў. Так упэўнена разважаеце вы, Віталь, мне падабаецца. Ну, будем спадзявацца, што і адказ будзе правільны. Ну, Барысаў. Барысаў. Варыянт А, Барысаў. Ну, добра, на першым пытанні я не буду вас адгаворваць. Калі правільна, то правільна, калі неправільна, то зразумееце сваю памылку. Гэты герб з'явіўся яшчэ ў канцы 18 стагоддзя. У срэбным полі 2 вежы, а над імі выява апостала Пятра ключамі. І гэта герб Барысава. Малайчына. Наступнае пытанне. Якая з прадстаўленых беларускіх дзяржаўных узнагарод з'явілася яшчэ ў часы БССР? Медаль за працоўныя заслугі, медаль Францыска Скарыны ці медаль за бездакорную службу? Вашы разважанні. Так. Медаль Францыска Скарыны, на мой погляд, з'явілася ўжо калі Рэспубліка Беларусь у нас уже, а не БССР была. Таму застаецца... Ёсць жа яшчэ і ордэн Францыска Скарыны. Ёсць. Но лишь я думаю, что вось Франциск Скарына это хутчэй звязана уже, калі была незалежная Рэспубліка Беларусь. Ну, застаецца у нас медаль за працоўныя заслугі і медаль за бездакорную службу. Так. Ну, чамусь я вось склоняю, што медаль за працоўныя заслугі. Медаль за бездакорную службу. Ну, гэта у вайскоўцаў таксама гэта медаль прысутнічались, калі яна з'явілася. А ў якія гады вы служылі ў войску? Ну, я служыў у войску, это быў 2004-2005 год. Это, разумела, уже была незалежная Рэспубліка Беларусь. Паслухайце. Я выберу медаль за працоўныя заслугі. Я зразумела, за працоўныя заслугі вы на гэты момант гаворыце. Вось гэта такое пытанне, мне здаецца, якое... Дзе можна дапамогу каманды. Вось, дзе можна ўзяць дапамогу каманды, каб ужо быць упэўненым. Давайте, шаноўныя мае сябры, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне, калі ласка. Дзяўчаты сказалі, што медаль за бездакорную службу з'явілася яшчэ ў часы БССР. А што скажаце вы? Ну, хай будзе, ладно, медаль за бездакорную службу. Так, а вы ж думалі, што гэта медаль я думал, за працоўныя заслугі? Ну, трэба верыць сваім сябрам. Ну, добра. Няхай будзе так, як вы сказалі, і так, як сказалі дзяўчаты. Першая з сучасных беларускіх узнагарод. Медаль Францыска Скарыны.
яна з'явілася ў 1989 годзе у часы БССР. Вы памыліліся. Бывает. Але як мне спадабалася, што вы пагадзіліся з дзяўчатамі. Гэта ядная, гэта адзіная каманда, Віталь і дзяўчаты. Прыгожа атрымалася, але адказ неправільны. Нічога страшнага, галаву попелам не пасыпаем і ідзем далей. Наступнае пытанне. Хто з военачальнікаў узначаліў партызанскі атрад, створаны ў Пінскай вобласці ўжо у першы дзень Вялікай Айчыннай вайны? Варыянты: Константин Заслонаў, Фёдор Паўлоўскі ці Васіль Корж. Так, ну, Константин Заслонаў гэта у нас Орша. Фёдор Паўлоўскі гэта гарадскі, зараз гарадскі пасёлак Октябрьскі. Ну, а Васіль Корж гэта Пінская вобласць. Таму мой адказ Васіль Корж. Ужо 28 чэрвеня 1941 года адбыўся першы бой партызанскага атрада, які узначаліў Васіль Захарович Корж. Малайчына. Віталь, гэтыя апладысменты вам. І наступнае пытанне ўжо чацвёртае. У якім беларускім горадзе падчас Першай сусветнай вайны да 1915 года знаходзілася стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага? Варыянты: Баранавічы, Гомель, Мінск. Так, ну, у 1915 годзе гэта стаўка была перанесена ў горад Магілёў, таму што нямецкія войскі наступалі, а перанеслі яе з горада Баранавічы. Поэтому мой адказ А. Баранавіч. Добра, я прымаю ваш адказ. Да жніўня 1915 года стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага знаходзілася менавіта у Баранавічах. Менавіта з Баранавіч ажыццяўлялася камандаванне ўсімі войскамі расійскай імперыі падчас Першай сусветнай вайны. Дзякуй, Віталь. І наступнае пытанне зноў разгледзьце, калі ласка, партрэт. Гэты мысліцель-атэіст, педагог і грамадскі дзеяч у выніку роздумаў пра чалавека і яго боскі пачатак прыйшоў да высновы пра неіснаванне Бога. Назавіце яго імя. Казімір Лышчынскі, Сімеон Полацкі ці Ілля Капіевіч. Так, вось тут таксама дакладна не ведаю. Так, гэта не Сімеон Полацкі. Так, выбіраць надо Казімір Лышчынскі, Ілля Капіевіч. Вось так, кто-то з іх там штосьці пра это. Так, все ж таки неіснаванне Бога. Ну, выберем Казімір Лышчынскі. Угу. Я разумею, что вы не меняете своих решений. Не меняю. Казімір Лышчынскі. Казімір Лышчынскі. Ну, добра. Перед вами беларускі мыслитель 17 стагоддзя Казімір Лышчынскі. Малайчына. Віталь, вось так незаўважна мы дайшлі да 6-го пытання. Якое славянскае племя засяляла у 9-11 стагоддзях поўнач сучаснай Беларусі, Смаленшчыну і Пскоўшчыну? І, зразумела, варыянты: радзімічы, крывічы і дрыгавічы. Ну, радзімічы і дрыгавічы гэта былі на поўдзень Беларусі. Ну і застаецца адзіны варыянт. Гэта крывічы, найбольш буйное сялянскае племя на тэрыторыі Беларусі, якое таксама было і на Смаленшчыне, і на Пскоўшчыне. Мой адказ крывічы. Крывічы. Крывічы.
Я прымаю ваш адказ. Прымайце. Крывічы рассяліліся на вялікай прасторы ад заходняй Двіны да Волгі. Вы правильно адказалі. Віталь, вы цудоўна гулялі. Мне здаецца, вам нашы пытанні падаліся даволі лёгкімі. Не, я б так Не сказалі. Да, то есть прыйшлося пахвалявацца. Магчымасць павялічыць ваши 50 балаў да 100 цудоўная. Яна ёсць. Хочаце ва-банк згуляць? Да, давайте. Ва-банк? Да. Ці верыце вы, Віталь, што словы афарызм і сентэнцыя сінонімы? Штось тут 50 на 50. Ці 0, ці 100 будзе. Так. Афарызм і сентэнцыя. Афарызм я ведаю, што такое, а вось сентэнцыя. Так, ну, гэта сінонімы, я адказваю не веру. Не сінонімы гэта. Я так лічу. Віталь, вы памыліліся. Бывае. Дзякуй вам за гульню. Вы былі ў працэсе, вы вельмі добры чалавек. Паважаю. Дзякуй вам. Діяна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Мне таксама вельмі прыемна. Педагогі і урачы. Скажыце, вы педагог ці доктар? Я доктар, урач, дзіцячы псіхіятр. Так, цудоўна. А дзе вы працуеце? Працую ў Жлобінскай цэнтральнай раённай бальніцы. Вы выбралі катэгорыю культура. Гуляем? Гуляем. Діяна, першае пытанне. Які беларускі абрад уключаны ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО? Варыянты. Жаніцьба цярэшкі, калядныя цары ці пахаванне стралы. Так. Вось што з гэтага вам знаёма? Усё. Усё знаёма? Да, Добра. недзе чытала, што гэта пахаванне стралы. Так. І Пахаванне стралы вам гэты абрад знаёмы. Я нават ведаю чаму. да, Чаму? тому што я зведкі. Таму што зведкі менавіта ў Веткаўскім раёне Да. пахаванне стралы праводзяцца. І вы, як ураджэнка Веткаўскага раёна, думаеце, Да. што ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО уключаны менавіта гэты абрад. Да. Упэўнены. Упэўнена. Гэты беларускі калядны абрад з 2009 года з'яўляецца часткай сусветнай нематэрыяльнай спадчыны. І гэта не пахаванне стралы. Гэта калядныя цары. Вы памыліліся, Діяна, але як прыгожа і якім шчаслівым быў ваш твар, калі вы згадалі пахаванне стралы, родны Веткаўскі раён. Гэта было вельмі прыемна назіраць. Але цяпер вы ведаеце правільны адказ на гэтае пытанне. Ідзем далей. Згадайце імя народнага мастака Беларусі, аўтара амаль 200 палотнаў, стваральніка унікальнай серыі карцін «Лічбы на сэрцы», прысвечанай вязням канцлагераў. Вось хто на гэтым фотаздымку? Анатоль Барановскі, Гаўрыла Вашчанка ці Міхаіл Савіцкі? Я лічу, на гэтае пытанне трэба Браць падказку? браць падказку. Да. Шаноўныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Діяна, ваша каманда гаворыць, што трэба браць варыянт В. Міхаіл Савіцкі кажуць, браць трэба. А вы што думаеце? А я веру сваёй камандзе. Гэта цудоўна. Але думала
Барановский. Вы думали Анатоль Барановский спачатку, калі Да. не ўзялі падказку. А зараз усё ж таки даяце які адказ? Савицкий. Михаил Савицкий. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Михаил Савицкий. Вы малайчынка. Шановные мои сябры, великий дзякуй. Діяна, ужо трэцяе пытанне. У якім стылі выкананы помнік грамадскай архітэктуры гэты будынак гарадскога тэатра у Магілёве? Варыянты: класіцызм, мадэрн ці псеўдарускі стыль. Ну, я лічу, гэта класіцызм, але ж, мабыць, псевдорусский. Класіцызм. Класіцызм. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Будынак гарадскога тэатра у Магілёве пабудаваны у псеўдарускім стылі. Діяна, шкада, ваш адказ неправільны. Нічога страшного. Ну, вядома, нічога страшнага, таму што гэта, па-першае, гульня, а па-другое, цяпер вы ведаеце правільны адказ. Што з пералічанага з'яўлялася абуткам беларусаў у мінулым? Поршні, граблі ці сукалы? Ну, поршни больше. Первые 15 секунд. Так, Летчик думает, правильно. так, Сукалы. сукалы. А поршні? И поршни добрые, але отказ один. Сукала. Гэта прылада для намотвання нітак на шпульку ткацкага станка. Сукала гэта не від абутку, а вось поршні гэта просты абутак са скуры, сабранай на ступні абораю. Вы неправильно адказалі. Я чекала, подолго. Вы чакалі? Что не может все так быть просто. Пятае пытанне. Які твор Васіля Быкова быў экранізаваны першым? Знак бяды, альпійская балада ці ваўчыная зграя? Мне сдается, одна из ведомых – это «Знак беды». У школе. У школе вучылі. Вучылі, да, вельмі... Ну, шмат гадзін, пэўна. Да, шмат гадзін уделяли. Угу. Давайте «Знак беды» попробуем. Угу. Ваўчыная зграя і альпійская балада. Альпійская балада добра гучыць. Добра гучыць, так тут усё добра гучыць. 3, 2, 1. Альпійская балада. Добра, я прымаю ваш адказ. Чорна-белы, шырокаэкранны мастацкі фільм, які быў пастаўлены на кінастудыі «Беларусь-фільм» у 1956 годзе рэжысёрам Барысам Сцяпанавым па аднайменнай аповесці Васіля Быкова. Гэта альпійская балада. Яна была першая экранізавана. Малайчына, а што датычыцца ваўчынай зграі, то гэта ўжо 75-й год. А вось «Знак бяды», які згадвалі вы па школе, ён быў экранізаваны ў 1986 годзе. І яшчэ адно літаратурнае пытанне, яно адносіцца да катэгорыі культура. Дзе мой край? Там, дзе вечную песню пяе Белавежа. Там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў. Дзе на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы і вішнёвыя хаты глядзяцца шырокі
Дняпро. Хто аўтар гэтых знакамітых радкоў? Варыянты: Максім Танк, Уладзімір Караткевіч ці Янка Купала. Але мне здаецца, гэта Караткевіч. А вы, дарэчы, вучылі гэты твор на памяць? Гэты нет. А гэты? Нет. А якія вучылі? Што памятаеце на памяць з беларускай літаратуры? Я помню, зорка Венера ўзышла над... Ну, гэта Максім Богданович. Да. Раманс. Гэта мне вельмі спадобалася. Ну, зараз мы пра грамадска-патрыятычную лірыку. Ваше слово першае было? Караткевіч. Караткевіч. Так вы такі адказ і даеце? Да. Давайте Караткевіч. Добра, я прымаю ваш адказ. Гэта верш пад назвай «Беларуская песня». І напісаў гэты верш Уладзімір Караткевіч. Малайчына Діяна. Мне вельмі прыемна бачыць усмешку на вашым твары. Гэта цудоўна. Вы гулялі вельмі добра. Я вам раблю прапанову. Мне ёсць яшчэ одно пытанне, 7-е, для вас. Яно з катэгорыі гісторыя. Яно не мае варыянтаў адказаў. Давайте спрабаваць. Ну, давайте спрабаваць. Колькі балаў вы, Діяна, ставіце на кон? 20. 20 балаў. Добра. Які фронт, акрамя 3 беларускіх, прымаў удзел у вызваленні БССР падчас аперацыі «Баграцыён»? Сорамна памыліцца. Першае, думала пра украінскі. Так. Згадалі пра прыбалтыйскі. Украінскі. Украінскі фронт. Да. Прымаць адказ? Да. Діяна, а ведаеце, чаму менавіта такі адказ? Таму што першы прыбалтыйскі фронт на чале з генералам Іванам Баграмянам вызваляў Віцебшчыну. Шкада, вы памыліліся. Лепшую гісторыю трэба падвучыць. Падвучыць, у вас ёсць шанс. Діяна, вы зарабілі 10 балаў, і гэта больш, чым у Віталя. Таму вы прэтэндэнт на перамогу. З вами было цікава. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Святлана, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама. А скажыце, калі ласка, якая вышэйшая навучальная установа у вас за плячыма? У 93-м годзе я скончыла Мазырскі, тады яшчэ быў педагагічны інстытут імя Крупскай. Зразумела, зараз у Мазыры ўжо універсітэт імя Івана Пятровича Шамякіна. І па якой спецыяльнасці вы атрымалі адукацыю? Настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Зразумела. Значыць, вось тыя пытанні, якія вы зараз будзеце разглядаць, яны могуць згадзіцца на уроках, правда? Магчыма, менавіта гэтыя пытанні вы задаеце сваім вучням. Першае пытанне, Святлана. Адзначце правільны варыянт напісання слова. Слова «дырыжор». Дырэжор, дэрыжор ці дырыжор? Мой варыянт адказа В. Дырыжор.
Спрачацца не буду, бо насупраць мяне настаўніца беларускай мовы і літаратуры, якая адказала на 10 балаў. Малайчына, правільна! Вельмі хвалююсь. Ну, я ўяўляю сабе, гэта такі экзамен для настаўніка. Святлана, якое значэнне мае фразеалагізм як бубен? Варыянты: вельмі тоўсты, зусім голы ці прастакаваты. Я могу, конечно, помыляться, но мне здаецца вариант В. Прастакаваты. Простаковаты. Угу. Як бубен, гэта значыць, на вашу думку, прастакаваты. Я прыняла ваш адказ. Вы пачулі Варианта. гук неправільнага варыянта. Так, А вось, правильно. калі б вы сказалі зусім голы, вось гэта быў бы правільны адказ. Наступнае пытанне. Святлана, што з названага з'яўляецца адзінкай вымярэння? Тузін, хорт ці аер? Вариант А. А менавіта? Тузин. А чаму так хуткі адказ, такі хуткі? Таму што аер гэта расліна, дакладна ведаю. Хорт не магу прыдумаць, што гэта. А гэта будзе адзінка вымярэння дакладна. На вашу думку, правільны адказ на гэтае пытанне? Тузин. Добра, адказ прымаецца. Аер. Гэта сапраўды расліна. Хорт. Гэта паляўнічы сабака з доўгай дакладна. вострай мордай. Так. А вось тузін гэта 12 аднолькавых прадметаў. Гэта адзінка вымярэння, вы правільна адказалі. Малайчына. Чацвёртае пытанне, і ў вас яшчэ ёсць падказка вашых сяброў. Які варыянт напісання з прапанаваных адпавядае сінтаксічнай норме ў беларускай мове? Ісці па полі, ісці па полю ці ісці полем? Вариант А. Ісці па полі. Ісці па полі. А ісці па полю? Дакладна не. Чаму? Не такі канчатак у скланенні назоўніка. Ага. А ісці полем чаму вам не падабаецца? Мне здаецца, в русском языке мы так говорим. Идти полем. Ну, ёсць такія «ідзі лесам», але гэта зараз не пра тое. Вариант отказа А. Усё ж такі А. Ісці па полі. А можа, дапамогу? Не? Давайте возьмем дапамогу. Паважаная команда, мне сорамна, але я прашу у вас дапамагчы мне разабрацца ў пытанні. Святлана, вашы сябры гавораць вам наступнае. Адзін чалавек раіць вам узяць першы варыянт, а 3 чалавекі ўзяць трэці варыянт. Варыянт В, ісці полем. Якое рашэнне прымеце вы? Я заўсёды прывыкла спадзявацца, канешне, толькі на сябе, але ў дадзеным выпадку я пайду, як і мае калегі, па варыянту нашай агульнай каманды, варыянт В. Угу. Святлана, я прымаю ваш адказ, ісці полем. І зараз мы паслухаем гук адказу. Вы выбрали правильный варыянт, малайчына. Дзякуй, вялікі, мои дарагія, не падвялі нас. Пятае пытанне, Святлана. У якім з прыкладаў напісання знакі прыпынку пастаўлены правільна? І вучні коска, і студэнты, ні кала коска, ні двара, і смех коска, і грэх. Калі ласка, дзе ж ён правільны адказ? Ён адзіны. Правільны варыянт гэта А.
У варіанті Б і В у нас використані фразеологізми, паміж компонентами яких знаки припинку не ставяться. Вы правильно отказали. І шостое питання. Як сказать і написать правильно? Ганарыцца абаімі сынамі, ганарыцца абедзвюма сынамі ці ганарыцца абодвума сынамі? Калі ласка. Варіант адказа будзе В. Ганарыцца абодвума сынамі. Зборны займеннік абодва ужываецца з назоўнікамі мужчынскага роду. Абедзве з назоўнікамі жаночага роду. А калі гавораць абое? Калі ў гэтай пары ёсць асоба і мужчынскага, і жаночага полу. Ну, поўны адказ. І гэты адказ правільны. Дякую. Святлана, у вас на гэты момант найбольшая колькасць балаў у гульні. У вас 50 балаў. Вы можете ўзяць яшчэ і сёмае пытанне. І са сваіх 50, напрыклад, зрабіць 100 балаў. Я не буду адлучацца ад сваіх калег, і поэтому я пагуляю яшчэ. Засталося толькі пацікавіцца, колькі балаў вы ставіце на кон. У вас 50 ёсць? 10. 10 балаў. 10 Усяго балаў. 10 балаў. Улазіны гэта не толькі свята, але і рытуал, які выконвалі нашы продкі. А як гэтая падзея называецца сёння у жыцці беларусаў? Я дакладна ведаю, што такое улазіны, і ў мяне ёсць адзін толькі варыянт адказу, што гэта будзе наваселле. Слухаем гук. Малайчына. Да? Малайчына, вельмі прыгожа. А улазіны, таму што Улазілі ў хату, якобы. нашы продкі не ўваходзілі ў дзверы ў першы раз у новую хату, а ўлазілі ў вокны. Вось як было, таму і улазіны. Між іншым, вы пераможца, віншую вас. Дякую. Дякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Святлане. Святлана, я віншую вас з перамогай. Гэты кубак цяпер ваш, валодайце. Дзякуй. Ад цябе асабіста і ад імя ўсёй нашай каманды я хочу выказаць словы ўдзячнасці арганізатарам гэтай тэлеперадачы. Вельмі карысная перадача, асабліва як мне настаўніку, я разумею, што праз яе матэрыял трэба вучыць нашых вучняў, зацікаўліваць менавіта вучняў веданнем беларускай мовы, яе культуры, яе гісторыі. Всяго вам толькі самага добрага плёну ў вашай працы. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.